У Рассіі жывуць некалькі сотняў тысяч беларусаў, самы меней 200 тысяч. Што іх туды вабіць? І на што яны там звяртаюць увагу? Што іх здзіўляе? І якія яны бачаць адрозненні паміж Беларуссю і Рассіяй? Размах! Россия! Россиюшка! Але, як вядома, памер не мае значэння. Мы будзем глядзець на сутнасць. Гэта быў беларускі блогер, які называе сябе патрыётам. Любіць Расію і Кітай, не любіць захад. Падчас першай паездкі ў Расію да справы ён падышоў грунтоўна і правёў глыбокую інспекцыю. Працуе! Мы таксама замахнемся сёння на глыбокі аналіз. Прынамсі, аналіз тых відэаролікаў, дзе беларусы падарожнічаюць па Расіі і паказваюць, што там бачаць. Прызнацца шчыра, іх не так шмат. Прынамсі, не столькі, колькі расійскіх ролікаў пра Беларусь, а я іх аналізаваў у минулым выпуску. Зрэшты, беларус, нават калі і едзе ў Расію, то ўсё роўна шукае там нешта беларускае, сваё, заўсёды параўноўвае. О, поляньте. Почти как Неман наш гродненскі. Дык на якія ж галоўныя адрозненні беларусы звяртаюць увагу Расіі ў першую чаргу? Вы здзівіцеся. Але вельмі часта гэта нават мова. Не ўсё, што беларусы гавораць у Расіі, расейцы разумеюць. Добавила бурак. И он получился такой красный, наваристый. Много бурака добавила. Чё? Что это за овощ такой? Бурак. Меня не понимают. Что такое бурак? А бурак – это свекла. Гэта беларуская блогерка ў Расіі кажа, што адрознівае беларусаў і расейца нават па вымаўленні словаў. Я заметила, есть такой маленький акцент у нас у белорусов. У нас есть такой ся, тя. Россияне более говорят т мягко. Т. А у нас т. Але пра гэтыя адрозненні расейцам лепш не казаць. Бо, як сцвярджае іншы беларускі блогер, які жыве ў Санкт-Петербургу, расейцы ставяцца да такога вельмі нецярпіма. Те, кто переезжает, пожалуйста, идентифицируйте себя именно как русский человек. Ни в коем случае не надо ходить и доказывать: я украинец, я белорус, еще что-то. Ни в коем случае это не надо, вы только к себе вызовете негатив. Каршун з Санкт-Петербурга, так ён сябе называе, папярэджвае, што ў Расіі ёсць нават вельмі агрэсіўныя людзі, якія гатовыя галадаць і прымусіць гэта рабіць іншых, баронячы свае нацыянальныя пачуцці. Гэтую прэтэнзію беларус пачуў на працы ад калегі, бо еў, вы не поверыце, украінскае сала. Он на меня как вызверился. Он говорит: ты чё, охренел совсем? У нас за это Украины на нас санкции наложили. У нас доллар вырос несколько раз. От нас все страны отвернулись. А ты покупаешь их сало? Ты поддерживаешь их экономику? Я на него смотрю, думаю: господи, при чем здесь это сало и это вообще эти санкции? Ты что хочешь? Дай мне нормально поесть. А ну быстро выбрасывай, чтобы я даже говна не видел. Гісторыя мела працяг. Патрыятычны грузчык-расеец паскардзіўся начальству на беларуса, што ён есць украінскае сала. Тады пранесла. Праз некаторы час да беларуса прычапіўся іншы супрацоўнік-расеец. Калі даведаўся, што ягоны калега беларус з Менску, то заявіў яму: Нет. Ты должен уехать. Не мешай нашу кровь. Здесь должны жить чисто русские люди. Пасля гэтага расеец перастаў нават вітацца з беларусам. Норавы іншыя, гэта прызнаюць усе. Вось як гэты беларус, які трапіў у горад Ульяновск. О, смотрите, буква Z. Вот у нас такого нету пока еще. Гэта была другая заўвага беларуса пра Расію. А вось гэта было першае ўражанне ад самога Ульяновску. На самом деле, это ощущение такое, какое-то, как это слово, я говорю. Но не гетто, но вот, дороги что-то не очень. Удручающее впечатление, как будто бы какой-то, непонятно. Гэта беларускі блогер Міклуха Бай. Ва Ульяновску яму пашчасціла. Ён трапіў на славутую вуліцу стритфуду. Але потым нешта пайшло не так. А теперь бинго. Короче, вот эта вот улица, я ее называл Шаурмяна улица. Я ее видел и на фотках, короче. И вот мечта исполнилась. Попал я на Шаурмяна улицу. Но здесь говорят почему-то, что шаурма невкусная. Поэтому просто пройдусь по этой улице. Беларусы бясконца параўноўваюць Расію са сваёй краінай. І Расія ў вельмі многіх рэчах прайграе. Гэта канстатуе беларуская стендап-комік Ірына Прыходзька, якая жыла
там некалькі гадоў. Ты там можешь пойти в магазин, а там на полке у них несвежие продукты продаются. А у меня тоже это в голову не укладывается, как может быть такая ситуация, что в магазине что-то несвежее, потому что в Беларуси такого не бывает. Вот, там пошла в фитнес-клуб, там мне нахамили. Я такая, ну, наверное, тут принято, тут типа хамят, расстроилась. Праз паўгода Прыходзька зразумела, як трэба сябе паводзіць, і падзялілася лайфхакам. Резкостью отвечать на резкость, ведь оказалось, по-другому не получается. Ну, то есть это как бы надо, это навык, быть там чуть пожестче, чуть порезче. Толькі пасля таго, як Ірына Прыходзька пачала ў адказ быць таксама рэзкай, ёй спадабаўся горад. Але многім цяжка прызвычаіцца да іншых парадкаў, бо беларусы ж, як вядома, любяць стабільнасць. І калі нешта не так, яны не разумеюць, што адбываецца. Я стою на остановке, ко мне подъезжает автобус, а двери не открываются. Я не понимаю, что происходит. Потом подходит женщина, и оказывается, на двери есть кнопка, на которую нужно нажать, чтобы двери открылись. В Минске все двери открываются непосредственно водителем. Інфраструктура Расіі, калі гэта не Масква ці Піцер, часта здзіўляе беларусаў. Не на карысць Расіі. Значит, вот знаменитые ульяновские дороги. Дзе той Ульяновск, скажа нехта, недзе за Волгай. Немагчыма ж у такой вялікай краіне дбаць пра ўсё. Добра, знарок для вас. Успамін беларуса пра дарогу на Угліч Ярослаўскай вобласці, побач з Москвой. Подустали, конечно, крепко, дорога нелегкая была. По Беларуси еще двигались нормально, более-менее хорошая дорога. Ну, от Москвы и дальше как бы дорога не очень. Ямы порой прям прилично. Видели несколько машин, которые стояли с пробитыми колесами, вот люди меняли. Беларус з Полацку, які пераехаў у Краснодар, звярнуў увагу на дэталь, якую не кожны магчыма ўбачыць з першага разу. Яна датычыць аўтамабіляў на расійскіх дорогах. В Беларуси, если вы россиянин и смотрите меня, в Беларуси проще купят какую-нибудь машину такую, знаете, BMW, Mercedes, но старую. То есть чем как бы Ладу, ну, чем новую Ладу. Вот я бы так сказал. А в России наоборот. Не знаю. Ну, вот как бы так сделано. Пра што гэта сведчыць? Напішыце нам ваш каментар. Дарэчы, у гэтага маладога чалавека ёсць і іншае назіранне пра адрозненне паміж краінамі. Если вы говорите, что в Беларуси нет коррупции, она там есть. Вот. Но как бы может быть меньше. Может быть ее меньше. Улицы чище, кстати. Ну, может быть, знаете, собирают. Суровы беларусец, так себе называе гэты блогер, робіць выснову наступным чынам. Больше вот такого хаоса, я бы сказал, везде, во всех структурах в России. Вы спытаецеся, а навошта мы вам пра ўсё гэта расказваем? Ну, усе краіны адрозніваюцца ад іншых. Тут нешта лепшае, там нешта лепшае. Але адносіны Беларусі і Расіі гэта спецыфічная тэма. І высновы з такога параўнання могуць быць для многіх нечаканымі. Хай раскажуць гэтыя беларускі. Есть ли там действительно понимание, что Беларусь — это не Россия, и белорусы — это не те россияне со знаком качества, Скорее, а другие там люди? нет понимания, у тебя это понимание появляется. Бінга! Каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Клясак пісаў гэта не здарма. Дзеля гэтага варта паехаць у Расію, калі, канешне, для вас гэта бяспечна. Дарэчы, яшчэ адна просьба да вас, калі для вас гэта бяспечна. Лупаните лайк, жесточайше со всей силы. Натуральна пад нашым відэа, каб яго змаглі пабачыць як мага больш людзей і зразумець рэчы, якія мала хто раней заўважаў.